Канешне ж, у лесе знайсці падасінавік гэта не рэдкасць. Ну, не ў гэты сезон. Без дожджу, і вот тут я якраз і натрапіў вось на гэты цуд, які да мяне прыблізіўся, вось ён які. І тут каля яго нешта ёсць яшчэ, вунь, адзін маленькі, няхай сядзяць. Ось, а прайшоўшы трошки далей, я яшчэ ўзбіўся на адзін. Ну, это, напэўна, з той же сям'і, проста ён быў першы. Не, як я бачу, тут ёсць і, як кажуць, і дачэрні. Во, зараз мы яго таксама забярэм. А трошки адхіліўшыся ўправа, знаходжу яшчэ адзін цуд. Ось такі мы яго нават знізу зробім. Во, і як кажуць, не трэба далёка хадзіць, каб патрапіць на яшчэ адзін прыродны цудатвор. Твогаля, прыгажун стаіць з тоўстай нагой. Так, вось такі. А вось гэтыя два прыгажуны, дык яны ўвогуле не выбралі сабе іншага месца, як вырасці каля самай дарогі. Вось адзін ён тут трошки прыхаваўся, зараз мы яго паглядзім, там з сярэдзіны ён ёсць, таксама вон добры, і адзін яго бачна лепш. Это ўжо баравічкі, гэта каралі лесу. Як спявалася нейкай расейскай песні, на крепкай ножке, гриб у дорожкі, вырос средь бела дня.